Пасвітая інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Юлія Круку. Эфіры навіны час мясцовы і сёння ў выпуску. Свята хлебаробаў адбылося ў капэлі. Галоўнае ў праграме ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання пераможцаў уборачнай. Маладзечанцы ў іх ліку. Кім быць, каб радзіме служыць? Прадстаўнікі органаў унутраных спраў, Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь сустрэліся са старшакласнікамі, каб расказаць пра тое, якія магчымасці і перспектывы адкрывае служба. Боксер Дмітрый Асанаў стаў чэмпіёнам свету сярод вайскоўцаў. Турнір праходзіў у Маскве і сабраў больш за 200 боксёраў з 36 краін. У Беларусі ўсе цяжкія выпадкі COVID-19 – гэта непрышчэпленыя пацыенты. Пра гэта паведаміў міністр аховы здароўя Дмітрый Піневіч падчас маніторынгу работы чырвоных зон адной з мінскіх бальніц. На сённяшні дзень у Беларусі перапрафілявана дастаткова бальніц для таго, каб аказаць медыцынскую дапамогу пацыентам з COVID-19. Усе ўстановы забяспечаныя лекамі і сродкамі індывідуальнай абароны. Распаўсюджванню інфекцыі спрыяе пахаладанне. Да таго ж у апошнія месяцы многія беларусы сталі забываць аб неабходнасці носіць маскі. Як вынік, за некалькі тыдняў колькасць хворых павялічылася. Адзіным дзейсным метадам папярэджання захворвання яго цяжкага цячэння з'яўляецца вакцынацыя. Больш за 2 мільёны беларусаў атрымалі першую дозу вакцыны супраць COVID-19, з іх 1 571 000 чалавек прайшлі поўны курс вакцынацыі. У Мінскай вобласці цалкам прышчэплена больш за 184 000 грамадзян. У гэты час Міністэрства аховы здароўя па-ранейшаму раіць выконваць санітарныя эпідэміялагічныя патрабаванні, насіць маскі, не наведваць месцы масавага збору людзей. Дом у вёсцы за одну базовую велічыню. Адпаведны дакумент арыентаваны на ўдасканаленне парадку уключэння ў абарот пустых і старых дамоў у сельскай мясцовасці уступае ў сілу з гэтага тыдня. Прадугледжана паэтапнае зніжэнне цаны на аўкцыёне аж да адной базавай. На некаторых тэрыторыях дамы будуць адразу прадаваць за 29 рублёў. Спіс вызначаць мясцовыя ўлады. Цяпер фарміруюцца базы такіх дамоў. Акрамя таго, у Беларусі дадаткова прастымулююць будаўніцтва жылля ў сельскай мясцовасці. Напрыклад, мінчане і жыхары абласных цэнтраў, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў, могуць без чаргі пабудавацца ў малых населеных пунктах. Дзяржпадтрымка будзе аказвацца ў такім выпадку пры будаўніцтве жылля ў меншых населеных пунктах. Так, з Мінску можна пераехаць у Маладзечны, а з Маладзечна яшчэ ў меншы населены пункт. Гэта дазволіць абмежаваць адток сельскага насельніцтва з месцаў пражывання. Падтрымка закране і крэдытаванне. Калі крэдытаатрымальнік памёр і не змог поўнасцю рэалізаваць свае магчымасці атрымаць крэдыт, то членаў сям'і дакрэдытуюць. Яшчэ ўлады падумаюць, што рабіць у выпадку разводу, як захаваць крэдыт і магчымасць дзяржпадтрымкі ў такой сітуацыі. Будуем разам. Маладзечанскі райвыканкам запрашае паўдзельнічаць у грамадскім абмеркаванні горадабудаўнічага праекта «Дэталёвы план цэнтральнай часткі Маладзечна» з праектам рэгенерацыі гістарычнай забудовы. 11 кастрычніка ў будынку цэнтралізаванай клубнай сістэмы Маладзечанскага раёна адбудзецца прэзентацыя праекта. Грамадскае абмеркаванне пройдзе з 1 па 25 кастрычніка. У гэтыя даты можна адпраўляць пісьмовыя заўвагі і прапановы ў Маладзечанскі раённы выканаўчы камітэт. Адрас город Маладзечна, вуліца Віленская, 6. Адзіны дзень прыёму грамадзян з'явіцца ў Беларусі. Кожную сераду сенатары выслухаюць жыхароў з розных рэгіёнаў краіны. Дарэчы, усяго за 8 месяцаў Савет Рэспублікі разгледзеў 4673 звароты. Часцей за ўсё беларусы ухвалявалі пытанне ЖКГ, добраўпарадкавання, рамонт дарог і вызначэння дашкольнікаў у дзіцячыя сады. Не менш актуальная тэма і працаўладкавання. Адзіны дзень прыёму грамадзян будзе праходзіць у выязным фармаце, і да канца года сенатары плануюць ахапіць усе раёны Беларусі. Беларусам, якія працуюць у прамысловасці, да канца года павялічаць заробкі. Пра гэта паведаміў міністр прамысловасці Пётр Пархомчык. Цяпер сярэдні заробак па Мінпраму хістаецца ад 1350 да 1400 рублёў. У цяперашні час улады робяць усё магчымае, каб прадпрыемствы справіліся з санкцыйным ціскам. Пэўныя крокі для дадатковай абароны супрацоўнікаў ужо зроблены. У міністэрства ёсць і тэхнічныя планы, як абыграць санкцыі. У цэлым сітуацыя ў прамысловасці пад кантролем, нарошчваецца экспарт.
На варце харчовай бяспекі толькі ў сталічным рэгіёне зарэгістравана 700 фермерскіх гаспадарак. У іх у арэндзе ад 20 да некалькіх тысяч гектараў зямельных угоддзяў. Сфера фермерскіх інтарэсаў у асноўным раслінаводства ў аблвыканкаме назвалі 3 лепшых. Сярод іх і тыя, хто працуе на маладзечынскай зямлі. Сялянская гаспадарка іграпакуша і таварыства з абмежаванай адказнасцю Велес Смит. Апошні інвестар, які нядаўна набыў ужо другую гаспадарку, дзівіць вынікамі, атрыманымі за кароткі прамежак часу. Асновай яго поспеху выдатныя кадры, у першую чаргу ветэрынары, аграномы і эфектыўныя кіраўнікі, адзначыў намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Сергей Ляўковіч. А між тым на Мішчыне адсвяткавалі дажынкі свята хлебаробаў адбылося ў Капылі. Тут арганізавалі выставу-конкурс караваяў і снапоў рэгіёнаў вобласці, горад майстроў, разгарнуліся пляцоўкі, устаноў адукацыі, соцабароны, аховы здароўя і грамадскіх аб'яднанняў. Не абышлося і без інтэрактыўных пляцовак, але галоўнае ў праграме урачыстая цырымонія ўзнагароджання пераможцаў уборачнай. Падрабязней Вольга Трубач. Песні, забавы, усмешкі, пачастункі на любы густ. Галоўнае свята хлебаробаў Мінскай вобласці сёлета прымаў горад Капыль. Гаспадары пастараліся здзівіць гасцей сваім каларытам, а галоўнае – гасціннасцю. У цэнтральнай частцы горада разгарнуліся шматлікія пляцоўкі. Горад майстроў, выстава-конкурс караваю і снапоў усіх раёнаў Мінскай вобласці. Канцэртная праграма, выстава рэтра-машын, спартыўная і інтэрактыўныя пляцоўкі, майстар-класы па падрыхтоўцы і афармленні страў, фотазоны з жывымі фігурамі. Як кажуць, на любы густ і ўзрост. Але самае вялікае раздолле традыцыйна для гурманаў. На дажынках можна пачаставаць усё самае смачнае, што вырабляюць прадпрыемствы вобласці. І тут маладзечынцы ў лідарах. Прадукцыю нашых прадпрыемстваў ведаюць і любяць ва ўсёй рэспубліцы. Ажыўлена праходзіла дэгустацыя новых сыроў маладзечынскага малочнага комбіната. Шматлюдна было і ля гандлёвай кропкі прадпрыемства Велес Смит. В этом году мы освоили выпуск выдержанных стейков. Единственный в Беларуси мясокомбинат, который установил немецкую камеру по созреванию и ферментации говядины. Говядина без добавок, без каких-либо вспомогательных средств, сама в собственном соку вызревает. И это мы планируем поставлять и развивать на рынок Беларуси в сегменте хлорика. А на малой сцэне тым часам уручылі ўзнагароды тым, хто заняў на абласным спаборніцтве другі і трэція месцы. Галоўным аграномам і інжынерам, старшым камбайнёрам і камбайнёрам моладзевых экіпажаў, брыгадам аператараў зернесушыльных установак сельскагаспадарчых арганізацый, кіроўцам транспарту. Падняўся на сцэну за ўзнагароды і наш зямляк. Сярод брыгад аператараў зернесушыльных установак трэцяе месца. У аператараў сушыльнага абсталявання адкрытага акцыянернага таварыства Гарадзілава Олега Ігнатовіча. Аграры Мінскай вобласці сёлета намалацілі 1 мільён 630 тысяч тонн збожжа. Акрамя таго, плануецца дадаткова атрымаць каля 400 тысяч тонн зерня кукурузы. Лепшымі па выніках уборачнай кампаніі 2021 сталі Нясвіжскі, Дзяржынскі і Мінскі раёны. На галоўнай сцэне ўжо праз некалькі хвілін атрымаюць узнагароды лідары уборачнай кампаніі. Дзякуючы іх працы цэнтральны рэгіён у гэтым годзе стаў пераможцам сярод абласцей Беларусі. Нам казалось, если честно, когда мы смотрели в ходе уборочной результаты, которые каждую неделю кладутся в том числе на стол президенту, то брещане или гродненцы смогут наступить на пятки Минской области, хотя бы наступить на пятки. Но ничего не получилось, и в финале разрыв практически такой, какой он и есть. Так что вы на самом деле большие молодцы. Мінская вобласць узнагароджана падзякай прэзідэнта Рэспублікі Беларусь і сертыфікатам на сумму 580 тысяч рублёў. Как итог нашей слаженной работы, каравай Минской области составляет более четверти республиканского объема. Это дорогого стоит. Спасибо вам. Дорогие друзья, отрадно, что среди победителей областного соревнования есть и новые экипажи, хозяйства и районы. Это еще одно свидетельство того, что мы постоянно совершенствуемся, постигаем новое в, казалось бы, простом, но на самом деле технологичном процессе выращивания урожая. Результатом этого сегодня можно с уверенностью назвать трансформацию классического сельского хозяйства в аграрный бизнес. Бизнес, который успешно справляется с поставленными задачами, эффективно распоряжается ресурсами, приносит финансовый результат как для страны в целом, так и для каждого работника в отдельности.
Еще одним поводом для гордости является и то, что в Минской области средняя заработная плата работника села давно превысила 1000 рублей и продолжает расти. А это уже новое качество жизни наших аграриев и их семей. Сярэднюю ураджайнасць збожжавых па вобласці склала 35 цэнтнераў з гектара. У асобных сельскагаспадарчых арганізацыях гэта лічба больш за 80. У лідарах вобласці, як і ў папярэднія гады, адкрытае акцыянернае таварыства «Гарадзілава». Тут паказчык ураджайнасці склаў 86,7 цэнтнера з гектара. Я думаю, что мы сегодня находимся на пике своей урожайности. Дальше нужно идти не к урожайности, а к экономике. Поэтому неважно, это будет 50 урожайность или 80 урожайность. Главное, чтобы была экономика для этой урожайности. Хорошо сработала инженерная команда у нас. 2 инженера очень сильных. Агрономия хорошо сработала. Ну, в целом, все хозяйство хорошо сработало. Мы и доим неплохо, и урожайность хорошая получается. За значнае дасягненне ў галіне сельскай гаспадаркі адкрытаму акцыянернаму таварыству «Гарадзілава» Маладзечынскага района аб'яўлена падзяка прэзідэнта Беларусі. А прыемным бонусам сталі ключы ад новенькага трактара. Яшчэ адну ўзнагароду дырэктар АТ «Гарадзілава» атрымаў з рук губернатара Мінскай вобласці за другое месца сярод сельскагаспадарчых арганізацый сталічнага рэгіёну. Адзначылі «Гарадзілава» і на ўзроўні Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання. Дырэктару ўручылі ганаровую грамату. Высокія паказчыкі – гэта вынік працы ўсяго калектыву. Так, лепшы аграном вобласці таксама працуе ў «Гарадзілава». Признан Игнатов Игнат Александрович, главный агроном открытого акционерного общества «Гарадзілава» Маладзечынского района. У скарбонцы Маладзечынскага района і ганаровая грамата Мінскага аблвыканкама. Узнагароду атрымала Людмила Лымар, дырэктар філіяла аграфірма «Лебедзева» РУП «Мінскэнерга». А эстафету правядзення абласных дажынак прыняў горад Стоўбцы. Менавіта там у 2022 годзе збяруцца лепшыя аграрыі вобласці. Ольга Трубач, Алексей Індрыеўскі, МКТБ. Кім быць, каб радзіме служыць? Пытанне выбару прафесіі стаіць перад многімі школьнікамі. Адны вырашылі гэта яшчэ ў дзяцінстве і ўпэўнена ідуць па вызначаным шляху, а для іншых пытанне па-ранейшаму застаецца адкрытым. Дапамагчы зрабіць правільны выбар, які адпавядае інтарэсам, здольнасцям і магчымасцям, гэта стала мэтай прафарыентацыйнага мерапрыемства, якое прайшло ў гімназіі каледжа мастацтваў. Прадстаўнікі органаў унутраных спраў Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь сустрэліся са старшакласнікамі, каб больш падрабязна расказаць, якія магчымасці і перспектывы адкрывае служба ў іх ведомствах. Гаворка ішла аб атрыманні вышэйшай адукацыі, прадастаўленні льгот будучым спецыялістам, галоўная празначнасць гэтых прафесій, бо галоўная задача вайскоўцаў, ратавальнікаў і міліцыянераў абараняць радзіму, яе грамадзян, ратаваць людзей. Мерапрыемства прайшло ў рамках факультатыва па ваенна-патрыятычнаму выхаванню. Нагадаем, з 1 верасня ў школах прыступілі да працы кіраўнікі па ваенна-патрыятычнаму выхаванню. Акцэнт зроблены на тым, каб зацікавіць школьнікаў, прадугледжана наведванне музеяў, месцаў баявой славы, воінскіх часцей і іншыя мерапрыемствы. Это профориентация, это нравственное направление, это гражданско-патриотическое, то есть вот эти направления. Поэтому это и встречи с интересными людьми, и какие-то выезды, допустим, в ту же воинскую часть. И мы планируем, допустим, убрать могилы там неизвестных солдат при помощи, вот, совместно, вместе с нашими учащимися, посещение ветеранов на дому. Ну, то есть очень большой спектр работы, в том числе при помощи, так как у нас школа искусств, то есть мы можем провести, конечно, различные литературно-музыкальные гостиные, композиции и так далее на базе нашей школы. С этого года на руководителей по военно-патриотическому воспитанию возложены непростые задачи. Это формирование патриотического сознания учащихся и любви и верности к своей родине. Как вы понимаете, на сегодняшний день каких-то стандартных рецептов для решения возложенных задач нет. Но, тем не менее, делаем упор сегодня, например, на мероприятия профориентационного характера, чтобы дети могли осознанно принять решение о том, хотят ли они обучаться в специализированных учреждениях образования силового блока. Как пробудить интерес, как я уже сказала, у детей поколения ТикТока и Инстаграма, когда везде наглядно-образно у них масса интересного, яркого. Я думаю, что именно необычным форматом мероприятий, необычными встречами, диалоговые площадки, не только говорить и доносить до них какую-то информацию, но обязательно услышать, что хотят они. Тем более, что завтра на
скажем так, правопорядке нашей страны, на границах нашей страны будут стоять именно эти ребята, которые сегодня сидят за партами. Поэтому я думаю, что мы будем приходить к этому в процессе, так как это новая деятельность, новое направление, новая должность. Я думаю, что мы будем искать пути решения вместе с ребятами. У Беларусі стартуе тыдзень прафесійнай адукацыі. Мерапрыемствы пройдуць онлайн. Спецыялісты раскажуць пра асаблівасці прафесійнай адукацыі, правядуць віртуальную экскурсію па класах каледжаў і ліцэяў, пакажуць, як ажыццяўляецца навучальны працэс і як можа выглядаць працоўнае месца. Віртуальна ўсе жадаючыя змогуць пракансультавацца, якую спецыяльнасць лепш выбіраць пры паступленні. Любимой маме до самого теплого свята Дня маці Мінскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў запускае флешмоб дзіцячых малюнкаў. Удзел можа прыняць кожны жадаючы. Прадстаўленыя працы ў розных тэхніках і стылях павінны быць прысвечаныя самому роднаму чалавеку на свеце – матулі. Свой малюнак под хэштэгам «Любимой маме» неабходна апублікаваць у сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакте, Instagram, Одноклассники або даслаць на электронную пошту, адрас якой вы бачыце на экране з паметкай «Любимой маме». У лісце указаць кароткую інфармацыю пра сябе і тэлефон для зваротнай сувязі. Тэрмін прыёму малюнкаў да 10 кастрычніка. Лепшыя працы назавуць 14 кастрычніка і адзначаць каштоўнымі падарункамі і заахвочвальнымі прызамі. Імпрэза на балконе. Цэнтралізаваная клубная сістэма Маладзечынскага раёна правяла не зусім звычайны канцэрт на балконе. Святочнае мерапрыемства прымеркавалі да Дня народнага адзінства. Вядучая распавяла пра любоў да радзімы і важнасць гэтага дня для беларусаў, згуртаванасць, салідарнасць і паразуменне суайчыннікаў, аб'яднаны гісторыяй, традыцыямі, культурай і агульным духам павагі і роўнасці. Гэтыя якасці заўсёды былі галоўнымі для беларусаў, такімі і павінны застацца. Здесь мы живем, будут жить наши дети, в мире любви, согласии вместе. Просто знай, любимую не отдаю. У праграме канцэрта на балконе песні аб радзіме і любові да яе. Нумары выконвалі як калектывы, так і сольныя выканаўцы. Боксер Дмитрий Асанов стаў чэмпіёнам свету сярод вайскоўцаў. Турнір праходзіў у Маскве і сабраў больш за 200 спартсменаў з 36 краін. Наш зямляк адолеў супернікаў з Арменіі і Азербайджана, а ў паўфінале перамог у паядынку з бразільскім боксерам Вандерсом де Оливейра. Дарэчы, бразілец адолеў Асанова ў 1/8 фіналу боксерскага турніру на Алімпіядзе ў Токіо. На чэмпіянаце ў Маскве Дмітрыю удалося ўзяць рэванш і выйсці ў фінал, дзе яго супернікам стаў прадстаўнік Узбекистана. Дмитрий Асанов атрымаў упэўненую перамогу і заваяваў чэмпіёнскае званне ў вагавой катэгорыі да 64 кілаграмаў. Зноў перамога «Дынамо Маладзечна» Брэст-Ліг 2-0. У першым перыядзе шайбу ў варота сапернікаў закінуў нападаючы «Дынамо» Павел Капыцін. У другім перыядзе вызначыўся Ілля Крыловіч. А вось хакеістам Брэста падабрацца да варот дынамаўцаў так і не ўдалося. Лепшым гульцом матчу прызнаны варатар «Дынамо Маладзечна» Михаил Карнаухаў. Наступныя гульні наша каманда правядзе на выездзе. У сераду 29 верасня дынамаўцы гуляюць у Магілёве. У пятніцу 1 кастрычніка ў Гомелі, а ў нядзелю 3 кастрычніка адправяцца ў Жлобін, дзе сустрэнуцца з мясцовым металургам. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, ў сацыяльных сетках, у ВКонтакте, Одноклассники, Instagram і ў тэлеграм-канале МКТБ. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.